Справа ў тым, калі мы размаўляем пра правы чалавека, трэба ўзгадваць нашу славную гісторыю Великого княства Літоўскага. У нас же тут было магдыбургскае права. У нас же был Великий статут княства Літоўскага. И гэта же лічыце, что это первая европейская конституция. Так что у нас у генах повага до законов, повага до парадку, жадание мець правы. Это у нас у генах. Але вот шкада, что вот зараз такі период, что немагчыма нічога дамагчыся. Пакуль нема, я лічу, пакуль нема беларускай нацыянальнай улады. А каб гэтая улада прыйшла, трэба гуртавацца вакол беларускай нацыянальнай ідэі. А зараз наша ідэя – гэта Беларусь перед усім. По-расійску гэта азначае Беларусь прежде всего. Так что вот трэба гуртавацца і трэба змагацца за правы чалавека.